Вітаю вас, добрый вечер. Сегодня черговое галоўнае пытанне в просторе летучего университета. И так сказалось, что эта лекция в этом календарном ходе завершальная в этой серии. Думаю, что, может быть, нават очень невыпадкова атрымалася, што гэтае галоўнае пытанне шмат у якой ступені датычыць чалавека, яго жыццёвай гісторыі. Калісьці у савецкія часы біяграфія грала вызначальную ролю у жыцці чалавека, ад яе шмат што залежала. Зараз часы змяніліся і акцэнты робяцца ўжо на іншых рэчах. Вось я калі так разважала пра гэты біяграфічны наратыў, як ён складаецца, я не магла не ўзгадаць таксама і тое, што вельмі важна у летучым універсітэце, гэта самавызначэнне. Гэты працэс, ад якога таксама шмат што залежыць і тое, як чалавек будзе будаваць сваю асабістую траекторыю, адукацыйную ці кар'ерную, залежыць тое, як ён будзе бачыць перспектывы. Здавалася б, гэтыя два працэсы стварэння біяграфічнага наратыву, самавызначэння трошкі розныя, таму што адзін з іх накіраваны хутчэй у мінулае, у асэнсаванні свайго мінулага, а другі накіраваны хутчэй у будучыню. Але я думаю, што ў іх вельмі шмат такіх повязяў і, может быть, шмат у чым агульнага, таму што ўсё-таки я думаю, што памылкова меркаваць, што можна кожны этап свайго жыцця пачаць з чыстага ліста. Я думаю, што добрае самавызначэнне шмат у чым абапіраецца на тое, што мы маем за плячыма, які жыццёвы досвед маем за плячыма. А што мы маем, у шмат якой ступені залежыць ад таго, як мы асэнсоўваем гэта сваё мінулае, якія акцэнты расстаўляем, што мы бачым, чаго не бачым, як мы рэфлексуем сваё жыццё, сваю біяграфію. І таму сённяшняя лекцыя мне прадстаўляецца вельмі моцнай ступені цікавай. Вось, і я ўжо не буду затрымліваць вашу увагу, а дам слова нашай шаноўнай лекторцы, калі ласка, спадарня Ірына Махоўская. Сёння нам распавядае пра біяграфічны наратыў «Жыццё як гісторыя, гісторыя як жыццё». Як мы можам паразумецца з мінулым? Калі ласка, чакаем адказаў. Дзякую, шановная Юлія, за уступ. Добрый день, шановное господарство. Я бы хотела пачаць сённяшнюю нашу размову са слова П'ера Бурдзьё аб тым, што гісторыя жыцця – гэта адно з такіх паняццяў здаровага сэнсу, якое незаконным шляхам трапіла ў навуковы зварот. І ввогуле казаць пра гісторыю жыцця азначае дапускаць, што жыццё гэта і ёсць гісторыя, і яна ўяўляе сабой такую сукупнасць падзеяў некага індывідуальнага існавання, якая задумана і як гісторыя, і як расказ пра гэтую гісторыю. У канцы 20-го стагоддзя ў гуманітарнай навуцы адбываецца сапраўдны рэнесанс біяграфічных даследаванняў, прычым не толькі ў гісторыі, і сацыялогія, і літаратуразнаўства, і, вядома, канечне ж, навукі, якія традыцыйна працуюць з вусным метадам здабыцця крыніц, гэта вусная гісторыя, антрапалогія, перажываюць усплеск цікавасці да гісторыі жыцця. І незвычайная цікавасць да біяграфіі гісторыкаў звязана ў першую чаргу з новымі магчымасцямі гэтага жанра, якія адкрыліся дзякуючы антрапалагічнаму павароту ў гуманітарных навуках. Пры дапамозе біяграфічных даследаванняў гісторыкі спадзяваліся ухапіць індывідуальнае, ухапіць у гісторыі чалавечае вымярэнне, якое звычайна раствараецца і знікае у шэрагу змен сацыяльных фармацый, эпох, парадыгмаў і гэтак далей. Яшчэ у 80-е гады 20-го стагоддзя нямецкі даследчык Адольф Людке, адзін з заснавальнікаў гісторыі штодзённасці, казаў, што тая гісторыя, якая існуе ў акадэмічных колах, яна адбываецца за спінамі людзей. Яна здзяйсняецца, так бы мовіць, без іх на тое волі і без іх жадання, неяк бы сама па сабе. І вось пытанне, дзе ж застаецца чалавек. Людке звяртаецца да гэтай тэмы перш за ўсё ў сувязі з вывучэннем нацыянал-сацыялізму ў Германіі.
І ён паказвае, што для таго, каб зразумець, як функцыянавала гэтая сістэма, недастаткова вывучыць палітычныя, эканамічныя і сацыяльныя праблемы Еўропы. Гэта сістэма, злачынная сістэма, трымалася не толькі на рэпрэсіўных дзяржаўных механізмах, але і на згодзе. І нават на такім вполне радасным прыняцці магчымасці публічна дэманстраваць пагарду да чужога, да іншага, напрыклад, там магчымасць адабраць у суседа габрэя магазин. У любым выпадку сістэма не існавала без згоды і не існавала без удзелу так званых простых звычайных людзей. Зварот да біяграфіі як метада збору сацыяльна значнай інфармацыі сучаснасці з'яўляецца адлюстраваннем пэўных гістарычных змен у сацыяльным жыцці. Працэс мадэрнізацыі можа быць апісаны ў тым ліку як працэс суб'ектывізацыі, як працэс індывідуалізацыі жыцця. І ў рэчышчы гэтага біяграфія становіцца цэнтральным сацыяльным вымярэннем. Непасрэдна біяграфічны метад пачынае распрацоўвацца і прымяняцца ў 20-х годах 20-го стагоддзя ў Злучаных Штатах Амерыкі і ў Польшчы. У ЗША пачатак быў пакладзены вялікім даследаваннем аб польскіх сялянах у Еўропе і ў Амерыцы. Гэтыя даследаванні былі распрацаваныя Уільям Томасам, амерыканскім сацыёлагам, і яго калегам польскім Фларыянам Знанецкі. Яны высоўваюць тэзіс пра развал сельскай абшчыны, пра індывідуалізацыю вядзення гаспадаркі, і іх даследаванні грунтуюцца на ліставаннях палякаў паміж ЗША і радзімай і гісторыях жыцця польскіх эмігрантаў. І вось свае здагадкі даследчыкі развіваюць у такую тэорыю, згодна з якой у сацыялогіі павінна ўлічвацца як аб'ектыўныя, так і суб'ектыўныя фактары. У тым сэнсе, што калі не браць пад увагу аналіз так званага свету уяўленняў асобных людзей, то нельга растлумачыць, чаму розныя людзі па-рознаму рэагуюць на адзін і той жа феномен. Гэта разважанне пазней становіцца вядомай як тэарэма Томаса ці як гуманістычны каэфіцыент. У цэнтры біяграфічнага даследавання вывучэнне ўсёй плыні жыцця, усёй плыні жыцця чалавека у сэнсе яго ўнутранай дынамікі, яго убудаванасці ў соцыум, суб'ектыўнага вопыту, паводзінаў, дзеянняў чалавека і гэтак далей. Іншымі словамі, гэта самая шырокая тэматызацыя суб'ектыўнасці. Асаблівасць біяграфічнага метаду ў тым, што ён ахоплівае спосабы вымярэння і спосабы ацэнкі жыццёва-гістарычных сведчанняў, якія расказаны з пункту гледжання тых, хто гэтае жыццё пражыў. І пры гэтым біяграфічнае даследаванне мае свае нарматыўныя патрабаванні. Па-першае, яно павінна даваць погляд на жыццё індывіда ў цэлым. Па-другое, яно павінна ўлічваць узаемасувязь індывідуальнай гісторыі жыцця і гісторыі грамадства. І, па-трэцяе, яно павінна асэнсоўваць інтэрпрэтацыйную актыўнасць актараў штодзённасці. Плюсы біяграфічнага метаду ў тым, што ён можа даць сацыяльным даследчыкам погляд на складанасць сацыяльнай рэчаіснасці, якую не знойдзеш, якая не прадстаўлена ў сацыялагічных паняццях ці ў сацыялагічных тэорыях. Некаторыя сацыяльныя працэсы проста недаступныя назіранню даследчыкаў. Хаця б паколькі недапушчальны ўдзел чужых, напрыклад, у розных закрытых групах, у крымінальным асяродку, напрыклад, і гэтак далей. Далей, толькі удзельнікі могуць паведаміць аб змястоўных працэсах, напрыклад, пра вопыт набыцця адукацыі ў інстытутах адукацыі, пра ўдзел у розных гістарычных падзеях, дэпрывацыйны вопыт, напрыклад, службы ў арміі, вопыт такі, як выгнанне, гэтак далей. І вось фактычна працэсуальнасць сацыяльнага жыцця, даследаванне працэсуальнасці сацыяльнага жыцця магчыма толькі праз вывучэнне біяграфічнага наратыва.
У сучасных сацыяльных навуках склаўся цэлы шэраг тэрмінаў, якія характарызуюць біяграфіі як гісторыя аб асабістым вопыце. Увогуле гэта такое самае шырокае, самае простае азначэнне біяграфіі, гэта гісторыя аб асабістым вопыце. І з гэтага шэрагу тэрмінаў найбольш істотнымі ў дадзеным выпадку з'яўляюцца паняцці асабісты наратыў і біяграфічнае інтэрв'ю. У традыцыйным такім шырока вядомым разуменні наратыў вызначаецца як тэкст, які апісвае нейкую паслядоўнасць падзей. Гэта тое, што гісторыя, расказ, апавяданне, гэтак далей, гэтак далей. Гэта дыскурс, праз які мы рэканструюем і рэпрэзентуем мінулы вопыт для сябе і для іншых. 80-е гады 20-го стагоддзя адзначылі пачатак наратыўнага павароту у сацыяльных навуках. І гэты паварот быў звязаны з усведамленнем важнасці апавядання у чалавечым жыцці. Лейтматывам гэтага павароту стала сцвярджэнне, што функцыянаванне розных формаў ведаў можна зразумець толькі праз погляд і праз разгляд іх наратыўнай, праз разгляд іх апавядальнай прыроды. Наратывы адыгрываюць своеасаблівую ролю лінзаў. Праз гэтыя лінзы незалежныя элементы існавання разглядаюцца як звязаныя часткі цэлага. Апавяданні ці гісторыі – гэта цалкам звычайнае і шырока распаўсюджанае ў штодзённым жыцці сродак паведамлення іншым пра тое, што тычыцца нас саміх, што было намі пражыта. Мы звяртаемся менавіта да расказаў, як да сродку перадачы інфармацыі. І таму можна казаць пра апавяданні, як пра такі элементарны інстытут чалавечай камунікацыі, як пра звыклую штодзённую форму камунікацыі. Біяграфічнае інтэрв'ю можа быць некалькіх відаў, некалькіх варыянтаў. І выбіраецца той ці іншае пры даследаванні толькі у адказ на пэўныя задачы даследавання. Так, адзін з відаў біяграфічнага інтэрв'ю – гэта лейтматыўнае інтэрв'ю. Гэта калі складаецца пэўны апытальнік і даследчык апытвае рэспандэнтаў па тым тэмам, якія цікавыя яму асабіста. То бок рэспандэнты распавядаюць сваё жыццё, але толькі вось той кавалак, тую тэму асвятляюць, якая цікавіць дадзенае даследаванне. І гэта цалкам зручна у тым выпадку, што можна, даследчык можа, так бы мовіць, каналізаваць стараннасць апавядальніка і неяк абмяжоўваць яго схільнасць да апавядання. Ну і гэта зручна ў тым сэнсе, што існуе кропка змястоўнага параўнання. Усе расказалі пра нешта падобнае і можна далей працаваць з гэтым масівам фактаў. Але найважнейшае пярэчанне супраць лейтматыўнага падыходу у біяграфічным інтэрв'ю якраз разглядае гэтую перавагу як недахоп. Бо, будучы сродкам дасягнення інфармацыі, лейтматыў можа стаць сродкам блакавання інфармацыі. Калі даследчык строга прытрымліваецца за дадзенай тэмы і адразае іншыя, акрамя найважнейшае, это вядзе да блакавання нейкіх суседніх тэмаў, якія маглі б таксама асвятліць галоўнае пытанне. І вось гэтых недахопаў пазбаўлена наратыўнае інтэрв'ю, якое звязана ў першую чаргу з імёнамі Фрыца Шуца і Габрыэлы Розенталь. Пры наратыўным інтэрв'ю рэспандэнта пасля таго, як будуць дасягнутыя даверлівыя і такія расслабленыя адносіны, расслаблены клімат у размове, для пачатку просяць распавесці падрабязна сваю гісторыю жыцця. Проста. Па сваіх рэлевантных крытэрыях. Усё, што для яго важна. І падчас гэтай першай фазы інтэрв'юер слухае і дэманструе цікаўнасць
спрабуючы так падтрымаць стараннасць апавядальніка з дапамогай ну, не больш таго. Прычым тут таксама даже трэба неяк абмяжоўваць, бо важна, каб распавядальнік не пачуў такого селектыўнага адабрэння, бо ў адказ будуць выбірацца тыя сюжэты, не тыя сюжэты, якія цікавыя расказчыку, а тыя, якія ён думае цікавыя слухачу. І як толькі інфармант заканчвае аповед пра сваё жыццё, інтэр'ер можа распытаць пра асобныя моманты, якія засталіся незразумелымі, але так, каб па магчымасці стымуляваць новыя расказы. Не факты, не нават адносіны, а менавіта расказы. І пакуль што забаронена на гэтым этапе яшчэ там пытанне чаму і ці патрабаванне легітымацыі аргументаў, а ўжо бліжэй да канца можна паспрабаваць паспытаць пра асабістыя ацэнкі інфарманта пра сваё жыццё, пра ўласныя тэорыі наконт значэнняў, прычынаў таго, як усё сталася, абгрунтаванняў і так далей. І галоўны сэнс гэтых правілаў у тым, што праз стымуляванне апавяданняў, зноў жа, не паведамленняў, не аргументацыі, не рацыі, а апавяданняў можна захаваць дакументальны змест гісторыі жыцця, каб хутчэй дасягнуць адпаведнасці інтэрв'ю аповеду таму, як гэта адбывалася тады. Увогуле, калі рэспандэнт згаджаецца на патрабаванне расказаць сваё жыццё, то ён ужо адразу ўблытваецца ў гэты зігзаг тлумачэнняў аповеду перажытых падзей і, галоўна, іх узаемасувязі. І, відавочна, што гэты метад інтэрв'ю, наратыўнае інтэрв'ю лепш дапамагае чалавеку прадставіць сваю гісторыю жыцця па сваіх уласных крытэрыях, па сваіх уласных рэлевантнасцях, дапамагае, так бы мовіць, замерыць натуральны матэрыял дадзеных. Апавядальнік расказвае сваю гісторыю так, як гэтыя падзеі жыцця былі ім перажытыя. Жыццёвы вопыт рэпрадуцыруецца зыходзячы з той рэлевантнасці, якая мае сэнс для самого расказчыка. І у гэтым моманце можна казаць пра гамалогію формы аповеду структуры жыццёвага вопыту. І тут трэба падкрэсліць, што гаворка ідзе менавіта пра структуру жыццёвага вопыту, не пра сапраўдныя падзеі, якія апісваюцца ў расказе. Але казаць пра такую гамалогію, адпаведна, казаць пра поспех наратыўнага інтэрв'ю, як мяркуе Фріц Шульце, можна толькі ў выпадку, калі, па-першае, рэспандэнт распавядае падзеі са свайго жыцця, не з чужога. І, па-другое, калі ён пазбаўлены магчымасці папярэдне спланаваць і падрыхтаваць сваё апавяданне. То бок, гэта павінен быць аповед экспромт. Паколькі пастулюецца адпаведнасць структуры жыццёвага вопыта і структуры аповеду, прынцыповае значэнне надаецца таму, як ён будуецца. Якія выкарыстоўваюцца прынцыпы, якія выкарыстоўваюцца правілы, якія дазваляюць расказчыка рабіць свой расказ звязным і зразумелым для слухача. Аўтабіяграфія – гэта адна з форм, згодна тэрміналогіі Юргена Хабермаса, камунікатыўнае дзеянне. І ён, даследуючы жыццёвы свет, вылучае 4 тыпы сацыяльнага дзеяння, якія традыцыйна з'яўляюцца асноўнымі прадметамі сацыялогіі. Гэта стратэгічнае дзеянне, нарматыўнае, драматургічнае і камунікатыўнае. І вось для метадалогіі біяграфічнага даследавання жыццёвага свету найбольш важным аказваецца менавіта камунікатыўнае дзеянне, бо менавіта яно прадугледжвае у якасці абавязковай умовы двух удзельнікаў камунікацыі, якія імкнуцца дасягнуць узаемнага паразумення. І гэта значыць, што ў пэўным выпадку камунікатыўнага дзеяння ў сітуацыі біяграфічнага апавядання аўтар будзе
будаваць свой аповед так, каб быць зразумелым. Ён будзе выкарыстоўваць там інтэрсуб'ектыўны вопыт, тыпізацыю, фонавыя веды і так далей, і галоўнае мову, якая апісвае жыццё як дарогу. Вось гэта важна для будавання біяграфіі. Мова малюе жыццё менавіта як шлях, як дарогу, са сваімі скрыжаваннямі, ямінамі, ухабамі. Гэта шлях, які трэба прайсці. Гэта рух у адным накірунку, толькі наперад. Гэта нешта такое, што мае свой пачатак, мае этапы і мае канец, які разумеецца і як мяжа, і як мэта. І жыццё, якое арганізавана як гісторыя, раскручваецца ў храналагічным парадку, але ў той жа час логіка тэкста, логіка апавядання яго раскручвае ў лагічным парадку, дзе вось гэты пачатак, адпраўны пункт закладае асноўны сэнс існавання, які палягае ў тым, каб дасягнуць мэты, а яна ж адначасова такі венец завяршэння жыцця. Фріц Шуце вывучае і аналізуе імпліцытныя правілы вуснай камунікацыі, такія пастулаты ці максімы, якія адносяцца ў першую чаргу да працэса апавядання. І гэтыя імпліцытныя правілы ў тым сэнсе імпліцытныя, што расказчык можа не ўсведамляць, што дзейнічае ў адпаведнасці з гэтымі правіламі. Іх 3. Першае – гэта цэласнасць і скончанасць. Апавядальнік, расказчык адчувае неабходнасць заканчваць сваё апавяданне асобных сюжэтаў і эпізодаў і робіць іх закончанымі і узаемазвязанымі, зразумелымі для слухача. І таму ўсе важныя і істотныя для жыццёвага вопыту падзеі выкладваюцца ў такой цэласнай взаемасувязі. А кожны канкрэтны эпізод атрымлівае скончаны выгляд. Другі прынцып – гэта згушчэнне. Паколькі расказчык разумее, што ў яго распараджэнні абмежаваная колькасць часу, там біяграфічнае інтэрв'ю, яно, канешне, доўгае, але за адзін заход больш за 3 гадзіны проста немагчыма фізічна ні расказчыку, расказчыку ў першую чаргу. І ён, ведаючы, што ў яго абмежаваная колькасць часу, ён вымушаны спыніцца толькі на тых абставінах, на тых падзеях свайго жыцця, якія ён лічыць самымі значнымі і якія маюць вырашальнае значэнне на яго думку. Неабходнасць селекцыі выяўляецца ў тэндэнцыі з боку рэспандэнта паведаміць слухачу найбольш такую рэлевантную для свайго жыццёвага вопыту інфармацыю пра падзеі, пра сувязі, наступствы і пра ўсё, што адказвае крытэрыю істотна. І трэці прынцып – гэта дэталізацыя. Неабходнасць дэталізацыі з'яўляецца аспектам патрабавання таго, што было прагучала вышэй, цэласнасці і скончанасці. Уводзячы новую тэму, кажучы аб нейкай пэўнай падзеі, аб персоне, аб з'яве, аб сувязі паміж падзеямі і так далей, расказчык адчувае неабходнасць удакладніць і растлумачыць канкрэтныя абставіны. Часовыя, прасторавыя, што заўгодна. І таму падзеі, аб якіх гаворыцца, выкладаюцца, трапляюць у гэту гістарычную паслядоўнасць і ўзаемаабумоўленасць адзін з адным і з жыццёвым вопытам апавядальніка. Будучы вербалізаванай формай рэпрэзентацыі вопыту, прагаворанай формай свайго вопыту, біяграфія складаецца з апорай на агульны наратыўны багаж чалавека. Іншымі словамі, чалавек, які мае практыку публічнага апавядання, у выпадку інтэрв'ю карыстаецца ўжо знаёмымі яму мадэлямі, часцей за ўсё. І гэта адразу заўважна падчас інтэрв'ю. Чалавек, які не валодае такім вопытам, з непазбежнасцю сутыкаецца з неабходнасцю складаць сваю біяграфію, складаць свой расказ з падручнага матэрыялу.
з розных гісторый, якія ў звычайным жыцці не звязвались ніколі ў одно цэлае. І якія распавядаліся, існавалі ў самых розных кантэкстах. І вось зараз з гэтых ласкуткоў, з гэтых розных частак трэба скласці нешта адно цэлае. Тут можна карыстацца тэрміналогіяй Клода Леві-Строса, бо гэта сапраўды брыкалаж. І звычайны чалавек, так званы, які распавядае пра сваё жыццё, выступае ў ролі такога брыкалёра, які валодае абмежаваным рэпертуарам гісторый. І вось гэтыя гісторыі складаюць яго падручны матэрыял. Элементы гэтага рэпертуару не былі сабраныя з мэтай стварэння біяграфіі і не былі нават адабраныя з агульнай масіва з мэтай стварэння біяграфіі. Кожны з гэтых элементаў з'яўляецца гісторыяй, якая ў сваю чаргу выконвае сваю нейкую функцыю. Ну, там, напрыклад, функцыю падтрымкі групавога адзінства, калі ідзе гаворка пра, напрыклад, там вопыт нягод эвакуацыі ці выгнання і так далей. Ці там такія настальгічныя ламентацыі пра прашэдшых часах, якія асацыююцца з дзяцінствам, з маладосцю. Вусная біяграфія так званага звычайнага чалавека – гэта жанр абсалютна штучны, і па сваім азначэнні эклектычны. І чым больш сюжэтна прапрацаваны нейкі фрагмент біяграфіі, чым больш стылістычна прапрацаваны нейкі фрагмент біяграфіі, тым больш падстаў меркаваць, што гэты сегмент, гэты сюжэт складае самастойную гісторыю. І што гэтая гісторыя абмяркоўваецца асобна. Гэтая гісторыя ўжо расказвалася ў розных абставінах. Ну, адпаведна, яна запатрабаваная ў супольнасці інфарманта, і таксама тут можна аналізаваць чаму, як, каму і гэтак далей. Большасці людзей, арыентаваных на штодзённую вусную камунікацыю і якія не валодаюць вопытам публічных выступленняў, не толькі незнаёмы жанр вуснай, такі маналагічнай біяграфіі, але і само абмеркаванне асаблівасцяў асабістай біяграфіі таксама абсалютна незвыклая тэма для размовы. Аповед пра сваё жыццё асацыюецца для большасці рэспандэнтаў менавіта з жанрам публічнага выступу. Гэта нешта такое важнае, што можна прамовіць іншым. І з гэтым звязаны ўсе сумненні, якія ўзнікаюць у расказчыкаў у сітуацыі інтэрв'ювання. Яны не лічаць сваё жыццё досыць цікавым для іншых людзей. Не лічаць яго годным для пераказвання. Яны звычайныя, што вы будзеце пераказваць. І з пункту гледжання інфармантаў жыццё, пра якое можна расказваць, павінна быць унікальнае. У той час, як іх уласнае жыццё зусім не унікальнае. І вось тут наколькі свой асабісты вопыт, наколькі сваё асабістае жыццё уяўляецца носьбітам гэтай інфармацыі, уяўляецца рэспандэнтам зусім неважным для знешняга света, сведчыць гісторыя, якая так недавно ў апошнім палявым сезоне адбылася з маімі калегамі. Адна этнаграфіня, другая фалькларыстка у этнаграфічнай экспедыцыі пытаюцца ў бабулі пра, як звычайна пытаюцца этнографы, збіраюць інфармацыю пра старое жыццё. Як раней жылі. Вось раскажыце пра як раней жылі. І бабуля нешта ім расказвае пра гэта сваё старое жыццё. Ажно пакуль не так задумаўшись, пытае ў іх: а дзе вы працуеце? І яны так, збіраючыся надаць вагі сваім пытанням і сваім даследаванням, кажуць: у Акадэміі навук. На што бабуля кажа: у Акадэміі навук Расіі і Беларусі, дзе працуе вялікі Жарэс Алфёраў, лаўрэат Нобелевскай прэміі, і вы такой ерундой займаецеся? Ідзіце, адсюль нічога мне раскажу. Вось, тут, з вялікім Жарэсам Алфёравым такая ў Акадэміі навук збіраюць проста пра старое жыццё. І
гэты момант вельмі часта сустракаецца ў палявой практыцы, калі чалавек просто не ведае, што ж уже такое расказаць, каб зацікавіць. Ну што ў маім жыцці можа зацікавіць людзей, якія там кінулі свае справы і прыехалі вось сюды са мной паразмаўляць. У момант аповеду актуалізуецца выдзеленая вобласць жыццёвага свету, якая рэлевантная тут і цяпер сітуацыі. Мэта апавядання, план апавядання вызначаюцца сітуацыяй і залежаць ад жанру, што гэта аўтабіяграфія, ці ўспаміны, ці сямейная хроніка і так далей. І ад спосабу камунікацыі, вусная камунікацыя ці пісьмовая, гэта таксама вельмі вялікая розніца. І ў нарматыўнай рамцы можна вылучыць два вымярэнні. У біяграфічным апавяданні адбываецца суаднясенне са змястоўнай нормай сацыякультурнага вопыту і з фармальнай нормай біяграфічнага апавядання. Напрыклад, наратар у сваім апавяданні сябе пазіцыянуе як аднаго з нямногіх людзей, як і ўсе, нічым не характэрнага, або, наадварот, як вельмі станоўчага ці адмоўнага, дзевіянта, сноба і так далей. Але гэтым самым наратар, падаючы сябе, як той ці іншы такі характэрны персанаж, убудоўвае уласнае жыццё ў рамкі гістарычнай сацыяльнай сітуацыі. А ў фармальным плане нарматыўная рамка стандартызуе вопыт, разуменне, сам поток жыцця у такія сацыяльна прымальныя формы аповеду, убудоўваюцца ў форму аповеду. І ў гэтым плане жанр біяграфічнага апавядання можа аказваць такі вырашальны ўплыў на змест жыцця. Ну і нарэшце аўтабіяграфічнае апавяданне як камунікацыя залежыць ад адрасата. І патэнцыйным адрасатам можа выступаць хто заўгодна, аўдыторыя самага рознага маштабу і нарэшце сам рэспандэнт. Самаапісанне жыцця аднаго і таго ж чалавека пры іншых роўных умовах можа вельмі значна адрознівацца у залежнасці ад канкрэтнага адрасата. Напрыклад, калі апавяданне адрасуецца, напрыклад, моладзі, то такі жыццяпіс можа быць нешта з роду маралітэ, з такім асветніцкім пафасам, ментарскім пафасам. Для іншага чалавека той жа чалавек можа сваё жыццё распавядаць як такую гісторыю поспеху. І гэта не замінае трэцяму чалавеку гэтае жыццё расказаць як гісторыю бедстваў. Тут практыка маўлення служыць не толькі забеспячэнню патрэбы разумення ў працэсе камунікацыі, але і самапаразумення людзей. То бок, калі чалавек выкладае сваё жыццё на старонках дзённіка, ці, што датычыць дзённіка, то тут абсалютна відавочна, што ў канчатковым плане ён арыентуецца на сябе у будучыні, як на адресата гэтага тэксту. І расказваючы свой вопыт, чалавек гэта тлумачыць і сябе таксама. Гэты расказ прызваны самапаразумецца. Расказваючы пра свой вопыт, падчас інтэрв'ю інфармант, магчыма, часцей за ўсё, упершыню перамяшчае гэты расказ у вобласць дыскурсіўных ведаў, перамяшчае свой вопыт у вобласць дыскурсіўных ведаў. І такім чынам адбываецца такое растабуіраванне пэўнай часткі вопыта. І гэты аповед будзе вар'іравацца і па форме, і па змесце, у залежнасці ад, калі цытаваць Бурдзьё, ад сацыяльнай якасці рынку. Ад таго, дзе, каму гэты расказ прапаноўваецца. І само даследаванне непазбежна таксама ўносіць уклад у фармаванне гэтага дыскурсу. Але, уласна, аб'ект дыскурсу, то бок публічнае прадстаўленне, або
наданне афіцыйнага статусу прыватнаму прадстаўленню ўласнага жыцця. Вось гэты аб'ект ўсё ж такі ўносіць дадатковыя абмежаванні і асаблівую цэнзуру. Законы афіцыйнай біяграфіі будуць так ці інакш навязваць сябе за межамі афіцыйных сітуацый. Праз несвядомыя дапушчэнні, выяўляючыся ў імкненні да храналагічнага парадку, як то патрабуе афіцыйная біяграфія. Іншымі словамі, аповед пра жыццё імкнецца ў значнай ступені наблізіцца да нарматыўнай мадэлі афіцыйнага прадстаўлення асобы, наблізіцца да афіцыйнай біяграфіі, да анкеты, да пасведчання. І штодзённасць, яна толькі на першы погляд такая цвёрдая рэальнасць. А насамрэч яна выкідвае клішэ, якія памяшчаюць у свядомасць розныя культурныя медыятары. Школьныя настаўнікі, прапагандысты, што заўгодна, знешні дыскурс. Увогуле, П'ер Бурдзё піша пра тое, што паспрабаваць зразумець жыццё як унікальную серыю паслядоўных падзей, якія не маюць іншых сувязяў, акрамя асацыявання з нейкім аб'ектам, у якога ёсць імя, гэта таксама абсурдна, як надаць сэнс паездцы ў метро, не прыняўшы да ўвагі яго схему. То бок, інакш кажучы, матрыцу аб'ектыўных адносін паміж рознымі станцыямі. Ілюзіі вуснай гісторыі адносна перспектыў такога рэвалюцыйнага дэмантажу афіцыйнай гісторыі з боку сапраўднай памяці, з боку жывой памяці, сталі вельмі імкліва разбурацца, як толькі высветлілася, у якой значнай ступені на інфарманта аказваюць уплыў устаноўкі той самай афіцыйнай версіі, якую бацькі-заснавальнікі вуснай гісторыі імкнуліся разбурыць. І сёння большасць даследчыкаў схіляецца да высновы, што ў вуснай гісторыі так і не атрымалася выявіць нейкай сапраўднай памяці. І не атрымалася стварыць нейкую альтэрнатыўную карціну, як не атрымалася і адысці ад дамінуючых дыскурсаў, ад уладных дыскурсаў. І праўда вуснай гісторыі гэта далёка не заўсёды праўда фактычная, праўда фактычнай дакладнасці. Хутчэй, у вусных крыніцах можна казаць пра каштоўнасці, адносіны, вераванні, пачуцці. Вось пра гэтага роду праўду можна казаць. Чалавек жа будуе, стараецца будаваць свой наратыў у адпаведнасці з уласнымі уяўленнямі пра норму, у адпаведнасці з уласнымі уяўленнямі пра належную іерархію. І гэта заўсёды ёсць адлюстраванне і агульна прынятае ўяўленне пра норму. Узаемадзеянне, тое, што адбываецца ў рамках інтэрв'ю, мяркуе выбудоўванне адносінаў паміж інфармантам і даследчыкам, але не толькі. Вось гэтае ўзаемадзеянне падчас інтэрв'ю улічвае дачыненне абодвух удзельнікаў да больш шырокіх супольнасцяў. Інтэрв'ю усталёўвае такі напаўпублічны рэжым камунікацыі. І абодва суразмоўцы ведаюць пра гэта. Бо даследчык слухае не толькі для таго, каб даведацца самому. Ён слухае для таго, каб распавесці іншым. І разам з тым рэспандэнт з'яўляецца прадстаўніком асаблівай супольнасці і дзеліцца ў інтэрв'ю пэўнымі поглядамі і ацэнкамі, якія выказваюць яго рэпрэзентацыі, інтэрпрэтацыі мінулага, як носьбіт пэўнай групы. Адна з даследчыц вуснай гісторыі Луіза Пасерыні сцвярджае, што вуснай гісторыі не толькі даюць багацце інфармацыі пра мінулае, але і з'яўляюцца адлюстраваннем пэўнай культуры. Яны дазваляюць разумець, як індывід уяўляе сваё месца ў структуры грамадства.
І вельмі важнымі для аналізу аказваюцца абмежаванні публічнага дыскурсу. Тыя абмежаванні, якія дзейнічалі ў савецкі перыяд у мінулым, тыя, якія дзейнічаюць у сённяшнім грамадстве. Па словах Інгрид Освальд і Віктора Варанкова, у савецкім грамадстве кожны чалавек меў дзве зусім розныя біяграфіі. І яны адрозніваліся адна ад адной у тым, што выбраныя факты, інтэрпрэтацыі, віды прэзентацыі, публічная сфера, у якой павінен быў чалавек выступаць, уплывалі на аўтабіяграфічную справаздачу. Заўсёды існавала аглядка на тое, што порціць ці не порціць біяграфію, псуе ці не псуе біяграфію. І нормы звычайнай гаворкі былі шмат у чым дэтэрмінаваныя гэтай ідэалагічнай рыторыкай. Як адзначае Наталля Козлова ў сваёй працы пра дзённікі і лісты савецкага перыяду, для звычайнага савецкага чалавека прытрымліванне сродкаў і правілаў нарматыўных маўленчых практык азначала выкананне ўстаноўленага парадку. І ў гэтым парадку партыя прапаноўвала коды для расшыфроўкі асабістага вопыту. У той жа час у адказ на гэтыя абмежаванні развіваецца іншая сфера інтэрсуб'ектыўнай камунікацыі. Развіваецца сфера абмеркаванняў важных тэмаў у прыватнай абстаноўцы. І аналіз уздзеяння такога маральнага асяроддзя павінен абавязкова ажыццяўляцца пры працы з наратывам. Для таго, каб зразумець магчымыя межы наратыва і для таго, каб зразумець, як людзі вызначаюць сваё месцазнаходжанне ў рамках вось гэтага публічнага дыскурсу. І тут крыецца яшчэ адна складанасць біяграфічнага даследавання. Калі мы запісваем працяглы наратыў, калі мы сустракаемся з чалавекам не адзін раз, запісваючы яго гісторыі пра свой вопыт, развіваецца свайго роду камунікатыўная інтымнасць. І вось гэтая сітуацыя робіць невідавочным размежаванне паміж даследаваннем і асабістымі адносінамі. І выпадкі, калі разуменне мяжы паміж прыватным і публічным аказвае ўплыў на выкладанне, на расказванне падзей, гэта тэма вельмі важных разважанняў. Такія выпадкі маркіруюцца звычайна просьбамі выключыць дыктафон і не запісвайце гэта. Або самымі рознымі іншымі спосабамі выключыць асобныя эпізоды з аповеду пра сваё жыццё. Ну, конечно, такія выпадкі часта суправаджаюць аповеды пра траўматычны вопыт, пра дэпрывацыйны вопыт. Напрыклад, ёсць шэраг прац, якія апісваюць цяжкасці запісу ўспамінаў пра ваенны жаночы вопыт. Тэмы адносінаў паміж паламі, тэмы сексуальнасці, тэмы расстаноўкі гендернай у партызанскіх атрадаў. Яны не пасуюць не толькі да савецкай маралі, яны не пасуюць і да звыклых вобразаў, якія трансляваліся заўсёды. І ў выніку рэспандэнткі просяць не ўключаць у запіс расказ пра асаблівасці жаночага вопыта. Даследчыца Аніка Вальке, якая якраз займалася жаночым траўматычным вопытам у ваенных умовах, у сваёй працы «Памяць, гендер і маўчанне. Тонкая грань паміж публічным і прыватным» кажа, што спецыфічная мэта стратэгіі вуснай гісторыі складаецца ва ўключэнні ў памяць голасу маргінальных групаў. І, дарэчы, менавіта самыя моцныя працы па вуснай гісторыі яны створаны якраз на прыкладзе такіх вось абмежаваных невялікіх маргінальных групаў. Аднак суразмоўцы, даследчыцы былі ўпэўненыя ў тым, што такі падыход даць слова вось гэтай маргінальнай групы псуе і іх рэпутацыю,
і не з'яўляецца рэлевантным, паколькі дыскрэдытуе дасягненне і іх саміх, і тых груп, якія яны прадстаўляюць. З гэтага можна заключыць, што стаўленне да аповеду пра асабістае жыццё падчас інтэрв'ю і стаўленне да гэтага ж аповеду, але ў якасці тэкста, яно зусім рознае. Выказванні ў прыватнай кватэры і цытаванне гэтых выказванняў у форме публікацыі, у форме кнігі распадаюцца якраз на тое, што можна адкрыць для публічнага абмеркавання і тое, што лепш пакінуць закрытым. І пры гэтым відавочна, што у публічнай сферы і ў прыватнай сферы розныя нормы дэтэрмінуюць формы артыкуляцыі, улічваючы граматычныя правілы, улічваючы выбар словаў, улічваючы такія прадстаўленні такіх падрабязнасцяў, як прозвішчы, як даты. І відавочна, Аніка Валькі піша пра тое, што вялікія тэксты, вялікія кавалкі наратыву адной з яе рэспандэнтак, якую яна называе Еўгенія, яна пакінула ў сваёй рабоце некранутымі, бо гэта так вельмі добра ілюстравала тыя праблемы, якая яна вывучае. І менавіта вось гэтыя вялікія кавалкі падвергліся ў далейшым значнай рэдактуры з боку расказчыцы. Бо яна казала, людзі падумаюць, што я неправільна кажу, што я неправільна размаўляю. І вось гэтая гутарковая мова, яна відавочна малюецца як элемент прыватнасці і выключаецца з публічнай такой справаздачы пра жыццё. З такой сітуацыяй сутыкнуліся і мы з маёй сааўтаркай Ірынай Раманавай, вось яна там сядзіць, вось яна, калі даследавалі вусную гісторыю мястэчка Мір. Нягледзячы на тое, што аб чым я казала вышэй, вядома, што даследчыкі слухаюць расказы пра жыццё для таго, каб далей расказаць яшчэ камусьці. І вядома, мы малявалі далейшы шлях гэтых расказаў і што збіраем інфармацыю для таго, каб потым напісаць кніжку пра гісторыю Міра. Тым не менш, калі некалькі нашых інфармантаў, калі пабачылі канчатковы варыянт ужо надрукаваны ў выглядзе кнігі, яны сказалі, мы так не казалі. І гэта, дарэчы, ёсць асобная навуковая праца, якая прысвечаная гэтай тэме, яна так называецца, мы так не казалі. Бо гэта сапраўды момант, які сустракаецца даволі часта, бо вось гэты наратыў напаўпублічны, з аднаго боку немагчыма атрымаць сапраўдны расказ пра жыццё, не стварыўшы вось гэтую сітуацыю взаемапаразумення, не стварыўшы гэтую сітуацыю такіх расслабленых добрых адносінаў паміж рэспандэнтам і збіральнікам, а з другога боку вось гэтая такая інтымная сітуацыя, яна і прыводзіць да таго, што шэраг таго, што я вам зараз раскажу, вы толькі не записываеце. А вось тут не записываеце. Гэта тое, што сустракаецца даволі часта. І вось гэты цікава, што розныя наратывы з жыццёвага вопыту людзей, якія ад пачатку былі арыентаваныя на ўнутранае спажыванне ці на знешняе спажыванне, яны вельмі значна адрозніваюцца рыторыкай, вельмі значна адрозніваюцца з нейкімі вобразамі, вербальнымі формуламі і гэтак далей, гэтак далей. Вось у гэтым сэнсе паказальны выпадак таксама з нашай мірскай практыкі. У нас быў абсалютна цудоўны рэспандэнт Владзімір Владзімірович Лабаза, да якога мы хадзілі тыдзень
тыдзень мы пісалі яго размовы, яго расповеды пра сваё жыццё. У яго абсалютна неверагодная памяць і на розныя такія побытавыя падрабязнасці, а з іншага боку такая абсалютна цудоўная цікавасць да ўсіх бакоў жыцця, бо інакш бы ён проста не ўсвядоміў бы і не запомніў і не расказаў, не данёс бы да нас. Ён быў шорнікам князя Святаполк-Мірскага. Ён працаваў у шорнай майстэрні. Потым, калі прыйшлі першыя саветы ў 1939 годзе, ён стаў працаваць на спіртзаводзе. Потым падчас вайны ён працаваў, падчас акупацыі ён працаваў зноў жа шорнікам. Пасля ён трапляе на фронт, і вось гэтыя яго размовы такія вельмі пісьменныя, вельмі цікавыя, там насычаныя рознымі падрабязнасцямі. Яны былі такія дастаткова прагматычныя, з крытычнымі такімі адносінамі да розных бакоў жыцця. Але вось гэтая такая звычайная, так скажем, лексіка, гутарковая лексіка, яна абсалютна змяняецца, калі ён цытуе нам свой ліст з фронту. Гэты ліст адрасаваны яго сястры. І вось тут абсалютна іншая мова. Абсалютна іншыя вобразы. Ён аперуе такімі штампамі пра даб'ём фашысцкую гадзіну в яго логаве і гэтак далей. Відавочна, што гэта ліст, які не быў арыентаваны толькі на вось такую камунікацыю ўнутраную. Цалкам магчыма, што, ведаючы, што праглядаецца гэтае ліставанне, ён, маючы за плячымі вельмі падмочаную рэпутацыю і вельмі сапсаваную біяграфію, да? Княжацкі шорнік, потым у акупацыі там недзе працаваў, там, што ён там, у каго тыя заказы ён браў і так далей. Ён такім вобразам дэманструе лаяльнасць савецкаму рэжыму, адначасова пераходзячы на іншую мову, пераходзячы на мову вось такога публічнага дыскурса. Наступны важны момант і збору інфармацыі, і аналізу біяграфічнага наратыва – гэта спосабы самапрэзентацыі наратара. Усякае аўтабіяграфічнае апавяданне – гэта сувязь мінулага і будучыні. Гэта самапрэзентацыя, гэта тлумачэнне, гэта апраўданне сябе ў гэтым становішчы, апраўданне сваёй ідэнтычнасці. І кожнае біяграфічнае інтэрв'ю, як камунікацыя даследчыка і інфарманта, ёсць такі адмысловы узор публічнай маўленчай практыкі. Гэта шоу, гэта дэманстрацыя сябе. Гэта спосаб паказаць «я вось такі і такі». І справа не ў тым, што кажа інфармант, аб нейкіх падзеях рэальных, якія адбываліся. Справа не ў тым, ці кажа ён праўду. Гэта яго праўда, гэта яго сэнсы, гэта яго рэальнасці. Важна тое, што ён дэманструе і што павінны ўбачыць іншыя, у прыватнасці даследчык. У гэтым сэнсе вельмі плённыя, нетрадыцыйныя для вуснай гісторыі тэматычны аналіз і структурны аналіз, а інтэракцыйны і перфарматыўны аналіз. У тэхніцы інтэракцыйнага аналізу робіцца акцэнт на працэс такога сумеснага стварэння сэнсу. Сэнс жыцця ствараецца ў ходзе дыялога паміж апавядальнікам і паміж расказчыкам і слухачом. І такі падыход увогуле здымае пытанне пра, так бы мовіць, хлусню, так бы мовіць, хітрасць інфарманта і дазваляе зразумець механізмы разумення, камунікацыі, чакання, сэнса нараджэння паміж расказчыкам і слухачом, як паміж прадстаўнікамі пэўных розных груп. І тут не толькі
факты, такі роўны ўзровень, раўнапаралельны ўзровень складаюць разам з фактамі і паўзы, запінкі, розныя там паралінгвістычныя фігуры, інтэракцыі і так далей, і так далей. А перфарматыўны аналіз, ён быў натхнёны працамі, вядомымі працамі Ірвінга Гофмана і аштурхоўваецца ад метафары біяграфічнага наратыву як прамова на сцэне. І тут можна вывучаць розныя аспекты такого прадстаўлення. Можна вывучаць актара, улічваючы адносіны вось такія расказчыка і слухач, устаноўкі дзеяння, ускосныя гаворкі, там дыялогі персанажаў, рэакцыя аўдыторыі і гэтак далей, і так далей. Вельмі важна аналізаваць біяграфічнае інтэрв'ю як такое сцэнічнае прадстаўленне. Аналізаваць драматургічны кантэкст, бо ён заўсёды існуе. Публічная інсцэніроўка, нават калі гэта зносіны паміж даследчыкам і расказчыкам, гэта продаж уласнага іміджу. І даследаванне тэхнік і прыёмаў гэтай інсцэніроўкі дазваляе зразумець, якім чынам чалавек падтрымлівае сваю ідэнтычнасць або змяняе сваю ідэнтычнасць падчас свайго расказу і ввогуле зразумець яго свет. Ввогуле задумваючыся не толькі над тым, што рэспандэнты кажуць, а і над тым, пра што яны маўчаць, відавочна, што ўся гэта так званая вялікая гісторыя, якую яны быццам бы зараз успаміналі і пра якую яны распавядалі, у канчатковым плане аказалася не больш чым фонам для сваёй асабістай гісторыі, для гісторыі сябе. Гісторыі сябе як там удачніка, неудачніка, як шчасліўца ці пакутніка, як героя ці як ахвяры і гэтак далей, гэтак далей. Перфарматыўны аналіз выводзіць нас да прадстаўлення пра сюжэт, што вельмі важна для канкрэтнага разумення ўчынкаў актара. Разумення, якое перш за ўсё павінна заснавацца на інтэрпрэтацыі сваім індывідам вопыту свайго штодзённага жыцця. У свой час Джордж Брунер, карыстаючыся тэрміналогіяй структуралістаў, разглядзеў у вусных біяграфічных аповедах фабулу. Гэта такая нейкая міфічны змест гісторыі. Сюжэт, рэалізацыя гэтай фабулы ў канкрэтных абставінах і жанр. Гэта шэраг лінгвістычных сістэм для складання тыпу апавядання. А згодна з Хейденом Уайтам, літаратуразнаўцам, які таксама блізкі да біяграфічных даследаванняў, любая сюжэтная гісторыя можа быць магчымая ў 4 формах. Гэта раман, трагедыя, камедыя і сатыра. І вось ад абранага тыпу сюжэту залежыць аўтарскі выбар падзей, аўтарскі выбар, што будзе ўключана ў расповед, а што, наадварот, будзе выключана, што будзе замоўчана. Раман у сваёй аснове ёсць такая драма ідэнтыфікацыі, гэта такая драма трыумфа, канчатковага трыумфа дабра над злом. Сатыра – гэта форма, гэта ўсё згодна з Хейденом Уайтам. Сатыра – гэта драма асуджанасці, падпарадкаванасці страху, што чалавек у канчатковым рахунку ёсць толькі палонны ў гэтым свеце і зусім не гаспадар гэтага свету. Камедыя ажыццяўляе такое фінальнае прымірэнне людзей, і людзей з людзьмі, і людзей з іх светам, і з грамадствам, і самім з сабой. І трагедыя азначае прымірэнне чалавека з нязменнымі вечнымі умовамі. І ён асуджаны на тое, каб у гэтых умовах жыць і у іх працаваць. І вось спроба прымяніць такі аналіз у вусна-гістарычным даследаванні прывяла да
Да вось якой карцінкі. Гэтае даследаванне датычылася вывучэння вопыту, транзітнага вопыту пераходу ад чалавека савецкага да чалавека, як чакалася постсавецкага. І вывучалася дакладна перыяд, вывучалася перабудова, як такі момант татальнай перапрацоўкі ўсіх сэнсаў. І у даследаванні у якасці рэспандэнтаў выступалі жыхары беларускай правінцыі, якія былі народжаныя абавязкова пасля вайны. Чаму? Па-першае, таму што яны не мелі такого дэправацыйнага вопыту ваеннага, бо як бы там ні было, у людзей народжаных да вайны максіма гэта менавіта вайна. У любым біяграфічным наратыве гэта тэма ніколі не мінаецца. І больш таго, гэта такі момант, ад якога адлічваюцца ўсе астатнія сэнсы. Вось нас цікавіў вопыт пасляваеннага пакалення, якое да моманту перабудовы дасягнула ўжо такого сталага ўзросту і павінна было уключацца ў гэтыя змены. Не магло дазволіць сабе ніяк не рэагаваць і толькі успамінаць цудоўнае мінулае як больш сталыя людзі і не так гладка прайшло вось гэтае ўключэнне ў новыя сэнсы як у наступных пакаленняў, якія сацыялізаваліся разам з новым светам. І вось умоўна нашых інфармантаў можна падзяліць на дзве групы. Першая, іх большасць, гэта тыя, хто прытрымліваўся так званых пасіўных практык адаптацыі да радыкальных зменаў. У першую чаргу яны былі арыентаваныя на ўнутраныя рэсурсы, то бок гэта эканомія, назапашванне, актывізацыя хатняй гаспадаркі, натуралізацыя гаспадаркі. А другая група, гэтых меншасць. Гэта тыя, хто актыўна выкарыстоўваў новыя магчымасці, зменіў сферу дзейнасці, знаходзіў дадатковыя вонкавыя актыўнасці, якія значна палепшылі эканамічнае становішча, увогуле змянілі якасць жыцця. І ва ўмовах правінцыі, даследавалася толькі правінцыя, зыходзячы з таго, што у абласных цэнтрах і ў сталіцы больш варыянтаў для рэагавання было. І тут цікавы быў менавіта вопыт у выпадку абмежаванасці рэсурсаў. Ва ўмовах правінцыі вось гэтая змена дзейнасці, гэта перш за ўсё прадпрымальніцтва, гэта дробная вытворчасць і гандаль. І вось наратыў першай групы адносна перабудовы, той групы, якая прымяняла пасіўныя спосабы адаптацыі да змяніўшыхся ўмоваў, наратыў гэтай групы вылучаўся значным падабенствам. Гэта у цэлым расказ пра практыкі выжывання, як вельмі цяжка перажылі, як шмат нацярпеліся, і тут пераважае пафас ахвярнасці, пафас непераадольных знешніх умоваў. І дэманстрацыя тактык сыхода, калі чалавек арыентуецца на свае ўнутраныя рэсурсы, уменне эканоміць, абмяжоўваць свае патрэбы, самаахвярна пакутваць у чэргах. І у наратыве гэтай групы, умоўна карыстаючыся тэрміналогіяй Веранікі Нурковай, умоўна кажучы, уцекачоў, у большасці выпадкаў сустракаюцца абсалютна ідэнтычныя па будове і лексіцы падсюжэты. Гэтыя падсюжэты накшталт развалілі вялікую страну, можна было паехаць куды хочаш, вырубілі вінаграднікі ў антыалкагольную кампанію і так далей. І гэтыя сцверджанні, як правіла, супярэчаць рэальным фактам жыцця нашых суразмоўцаў. Бо ўжо пасля заканчэння гэтага наратыву адказа на прамыя пытанні, ці хацелі б яны сапраўды вяртання гэтай вялікай краіны, толькі адзінкі казалі, што такі да. І гэта сёння іх дзеці едуць куды хочаш. А раней вось гэты ехаць куды хочаш гучала толькі ў рамках Савецкага Саюза. Куды хочаш, гэта куды.
Прычым вось гэта міфалагізаванасць сюжэтаў, гэта запазычанасць сюжэтаў і формул з знешняга асяроддзя і дэманстравалася ў тым, што можна было паехаць куды хочаш, гэта пра сваё жыццё, і канкрэтныя геаграфічныя месцы, куды дзеці паехалі адпачываць у сённяшнім выпадку. Яны едуць нікуды хочаш, яны едуць у зусім там рэальныя Іспанію, Турцыю і так далей. Вось такія міфалагізаваныя сюжэтныя лініі былі якраз такі запатрабаваныя для пабудовы выбранага жанра рэпрэзентацыі свайго жыцця. А наратыў другой групы, якая адрэагавала на сэнсасным узроўні на новы свет, новыя магчымасці, будуецца вакол тэмы перабудовы як пачатак новага жыцця. Гэта новыя магчымасці, гэта новыя шансы на асабістую рэалізацыю і вось такія таксама такі трошкі міфалагізаваны сюжэт пачатку новага свету, ён сустракаецца ў наратыве гэтай групы вельмі часта. Напрыклад, кажуць, я вам скажу одну вещь такую, перестройка как бы не сломала меня, но у меня появился шанс стать человеком. Или когда пришла перестройка, от нас потребовался труд больше, чем требовался на работах. Но мы все, у меня 4 сестры, мы никто не пропал. Или мы на свет народились после перестройки. Даже при нынешних временах, когда нас жмут с налогами и нас ущемляют еще где-то в правах, мы все равно радуемся, что существует эта система. И представники этой группы демонструют наратыў умоўна паляўнічых, якія прыпісваюць змену ў сваім жыцці ў першую чаргу сабе, сваёй актыўнасці, сваёй смеласці, сваёму прадпрымальніцтву і разглядаюць сваё жыццё, падаюць сваё жыццё як гісторыю магчымасцяў. Тут перабудова асобна, а крызіс гэта асобна, яны крызіс увогуле не заўважылі. У адрозненні ад дыскурса першай групы, якія якраз такі вельмі такі пакутную малявалі карцінку. І падчас працы над гэтым праектам мы сутыкнуліся з такімі масавымі памылкамі ў датыроўцы перабудовы. І на момант запісу нас аддзяляла ад перабудовы 24 гады. У 2009 годзе мы записывалі гэтыя гісторыі. Пачатак перабудовы у вельмі шматлікіх, каб гэта так аднесці на памылку, в шматлікіх выпадках у памяці асобных людзей быў перанесены на пачатак 90-х год. Нагадаю, на сярэкі выпадак, што перабудова пачалася ў 1985. Але у наратывах пачатак перабудовы пераносіцца не на пачатак свабоды выбару, гласнасці і так далей, а на эканамічны крызіс. Тут не буду вам зачитывать шмат сведчанняў тым, як гэта там адбывалася. Прычына гэтай калектыўнай памылкі хутчэй за ўсё ў тым, што значэнне, якое было нададзена перабудове ў той момент, калі яна пачыналася, з цягам часу была перанесеная на тыя падзеі, якія сапраўды закранулі усе сферы жыцця нашых рэспандэнтаў. Перабудова была ўспрынята як важная падзея, як маштабная падзея, але ў практыках успамінання, ў практыках камемарацыі гэта моцнае ўражанне, якое яна пакінула, патрабавала прывязкі да суразмерных па маштабу сацыяльных трансфармацый. І тое, што адбылося некалькімі гадамі там пазней, запатрабавала не толькі адмаўлення ад звычайных патэрнаў паводзінаў, а значных зменаў патэрнаў мыслення. І перабудова як сімвал глобальнага ператварэння жыцця, як увасаблення ўсяго наступнага вопыта была прывязаная не да мала паўплываўшых на асабістае жыццё палітычных свабод, а да змяніўшых акаляючае асяроддзе эканамічных пераменаў. І вось тут цікава, што гэтыя памылкі ў даціроўцы адносяцца выключна
да першай групы. Тыя, якія адрэагавалі, актуалізуючы ўнутраныя магчымасці. І ва ўспамінах паляўнічых ці пераможцаў зусім не сустракаецца. І відавочна гэта пацвярджае тэзіс Нурковай аб тым, што сама біяграфічная памяць у розных групах існуе як бы у дзвюх часткова аб'яднаных сістэмах семантычных каардынат. Для уцекачоў гэта сэнсавая сістэма фіксацыі падзеі, адчуванне прыемнага, непрыемнага. Гэта сітуацыя непераадоленых абставінаў. А для паляўнічых іх цікавіць у большай ступені аспект магчымасцяў, когнітыўны аспект. Аспект падзеяў, якія звязаны з факталагічным інфармацыйным бокам, сістэма ведаў. І такім чынам перабудова, звязаная ў памяці з вялікімі чаканнямі, была аб'яднаная з перыядам вялікага расчаравання. І гэта наслаенне цалкам палягае ў эмацыйнай плоскасці. І такое зліццё стварыла завершаны наратыўны сюжэт, характэрны для стылістыкі уцекачоў, гісторыі пра вялікі падман ці пра вялікае расчараванне. І такім чынам мы атрымалі два розных перабудоўчых наратыва. Наратыў рэалізаваных магчымасцяў і наратыў падманутых чаканняў. Вось у такіх абставінах верыць паведамленням, верыць расказам, інфармацыі пра вялікія гісторыі, так, што называецца напрамую, не робячы папраўкі на самаканцэпцыю ўласнага жыцця, гэта вельмі неасцярожна. І гэта, карыстаючыся выразам расійскай даследчыцы Розаліі Чарапанавай, так жа, як і верыць тэатральным дэкарацыям, якія малююць эканамічнае становішча Італіі часоў Рамео і Джульетты. Я гэта не банальна, але, відаць, для чалавека галоўнай заўсёды сапраўды выступае трагедыя яго ўласнага жыцця. І яна можа быць асэнсаваная ў аптымістычна-гераічным дыскурсе. Яна і ў такім выглядзе яна ўпісваецца ў гісторыю краіны. А можа быць асэнсаваная і ў пакутлівым ключы, у ахвярным ключы. І тады гэтая гісторыя краіны будзе таксама выглядаць зусім па-іншаму. І такім чынам падсумоўваючы, трэба сказаць, што мы не шукалі, што б чалавек не распавядаў нам, ён заўсёды распавядае сябе, свой погляд на жыццё. Дзякуй за ўвагу. Спадарства, калі ласка, пытанні, может быть, якія каментары, развагі, может быть, спачатку пытанні. Скажите, пожалуйста, вот к какой научной дисциплине относится то, о чем вы рассказывали в своей оценке? Это уже формализовано в каком-то названии? Гэта біяграфічнае інтэрв'ю, гэта здабытак цэлага шэрагу дысцыплін, якія працуюць з чалавечым досведам. І у першую чаргу гэта вусная гісторыя, гэта сацыялогія, гэта гісторыя непасрэдна, ну і антропологія. Хорошо. А какой-то математический аппарат уже применяется в этом жанре? Справа ў тым, што біяграфічнае інтэрв'ю гэта якраз спроба адысці ад масавага матэрыялу і знайсці чалавечае вымярэнне, індывідуальнае вымярэнне. Нет, ну это прекрасно, но многие гуманитарные дисциплины все же используют математический аппарат. Возьмите наукометрию, например, науковедение. У дадзеным выпадку гэта спроба унікнуць масавасці і знайсці унікальнасць. І ў гэтым выпадку тут гэта специфіка самого методу. Яшчэ пытанне, будь ласка. Добрый вечер. Мне цікавіць юридичный аспект, гістаричний досліджень. Як сьогодні, як ви працюєте? Ці питання з домовими інформаторів, які, ну, я просто трошки етнографією займаюся, і я веду, що це вельми зараз активно обмірковується. Може бути, вам відомо досвід наших сусідніх країн, що нас чекає у цьому сенсі, як ми ближче захочуть.
Ну, сучасная вусная гісторыя і прадстаўнік з такого самого маштабнага праекту гістарычнага архіва вуснай гісторыі Андрэй Мастыка, які тут прысутнічае, можа распавесці, мабыць, падрабязней. Але сёння вусная гісторыя працуе, канешне ж, з абавязковымі дамовамі, якія фіксуюць згоду інфарманта на трансляцыю матэрыялаў інтэрв'ю, што насамрэч не асабліва нас так освобождает от дальнейших проблем, якіх я казала вышэй, то што мы так не казалі. То бок наяўнасць такой дамовы, яна не надта спрашчае жыццё. Вот, напрыклад, у выпадку, калі вы казалі, напрыклад, інфарматар потым становіцца ў позу, кажа, я такога не казала. Што потым, вот, калі, напрыклад, у яго сур'ёзныя прэтэнзіі? Ну, у нашым выпадку нічога потым не было. Что вы хотите, чтобы было законодательство об авторском праве использовано? Ну, Или что, чтобы он имел право предъявить какие-то претензии? Ні, я думаю, це цікавість прави дослідчика, використання матеріалу. Прави дослідчика, сапраўды мяне больш цікавіць. Наогул, як гэта праблема... Или тут какой-то закон на правах потребителей? Як магчыма, может, і- есть? Ну, дамова на дазвол размяшчэння і выкарыстання матэрыялаў інтэрв'ю – это звычайна тое, што падтрымлівае даследчыка ў далейшым выкарыстанні матэрыяла. І таму яна неабходная зараз. Гэта, канешне ж, абмяжоўвае магчымасць здабыцця матэрыяла, і чалавек тады ўжо абсалютна цалкам разумее, што гэтая размова, яна размова такая ў знешні свет. А ці былі выпадкі, калі трэба было юрыдычна неяк, можа быць, у судзе, гэта дамова дапамагла неяк адстаяць свае... Ну, я не ведаю выпадкі судебных справаў, потому что Ну, их тяжко. это же договоренность никак не формализуется, вы не приходите к человеку и не говорите, давайте вот я контракт, договор, вы подписываете, я согласен, есть, да, и есть подпись, что он согласен с использованием этих данных. Можна питання такое. Ось, коли ви кажете, чоловік розповідає себе, ви не так закончили. І не згадується психологію. В психології термінологія ваша і розклад ваш був, ну, весь ось наративна Так, психологія, це така галина, яка вельми активно вже Працую з асабістым досведам, конечно, конечно. Гэта моё упушчэнне, конечно. Псіхалагічныя метады гэта тое, што было запазычана менавіта. Калі уперліся тое, што структурны метад не дае тых вынікаў, якія чакаюць. І тим більше автобіографічний метод, дальше довоєнний Рубінштейн, Сергій Леонідович, Питерська школа, і Михайлова Славська, і все ж життєвим і автобіографія, і я ще в совєтські часи був такий метод. Але ж, звісно, ну і я то бок кажу, что когда ты психолог, то, конечно, это тут и застається розповідь, і це вже нема питання юридичних і так далі. Але ж коли ви дослідуєте, і ось питання таке, ваша практика, де ви виходите, наприклад, ну, у вас були такі історії, як ви там, ну, перебудова, да, ось це. А яшчэ, што можна з гэтым рабіць? Ну, калі это все равно гісторыя аднаго чалавека, як якія, скажем так, такое грамадская такая выгода ад вот вось гэтых вельмі таких затратных такого метода. Потому что тут же не индивидуальная терапия, а мається на увазі, що нешта буде, ну, потім, наприклад, аналіз нейкий прогноз, так? То ось, що можна з цим робити? Ось ставите? Ну, у виніку таких асабістых гісторый, у виніку асабістых даследаванняў і складаецца картинка гісторыі знізу, якая малюе зусім іншы свет, чым гісторыя, пісаная па паведамленнях, па законах і так далей, якія зусім па-іншаму маглі ўспрымацца і зусім па-іншаму маглі выконвацца, не выконвацца зусім.
І тут у адказ на таку масавую гісторыю ўзніклі такія метады, якія дазволілі б знайсці чалавека ў гісторыі. Гэта ўсё спробы пошука чалавека ў гісторыі. Хорошо. А Алексеевич тоже такими же вопросами занимается? У него же тоже много устных интервью, которые она потом перерабатывает и пишет, и издает. Он себе не накарыстаецца гэтым методам, можна так сказаць, але не по-свойму, яна як літаратар гэта робіць. Вось, я думаю, што гэта значна адрозніваецца. Жанр ён, конечно, прысутнічае ў даследаваннях, але гэта ўсё ж таки літаратура. Гэта то, што падвяргаецца далейшай апрацоўкі, і яна таксама мае вельмі вялікую грамадскую значнасць, несумненна, але это не наукова. А у вас это не подвергается никакой обработке? То, что человек сказал, Нет. буквально все Я воспроизводит. думаю, что вся лекция была про то, что все Ну так, это ваш ответ прозвучал, осенсовывается. что то литература, а это наука. В чем Тут разница? ідзе гаворка пра некранутасць выказвання ў чалавека. Алексеевич перакладае выказванні на літаратурную мову. І яна іх групуе і дае такі агульны досвед. І тут у першую чаргу у працах Алексеевич, у творах Алексеевич показана такая эпоха, показана вялікая праблема, вялікія пытанні, якія ставіліся там перад эпохай. Ну, з гэтым, конечно ж, з антропалагічным вымярэннем. А што датычыць навуковага даследавання, то тут у кожнага з варыянтаў свае задачы. Кожнае навуковае даследаванне шукае нешта сваё. І тут могуць быць зусім розныя падыходы, зусім розныя высновы, конечно ж. Я так разумею, што абагульненне таксама прысутнічае, нівеліроўка індывідуальных гісторый, так? Ну, не факт, не заўсёды. Гэта таксама залежыць ад задачаў канкрэтнага даследавання і ці мажліва тут нейкае абагульненне, калі разглядаюцца вось такія спосабы самапрэзентацыі. Я б сказала, што наконт абагульненняў метады таго, што наратыўнага інтэрв'ю, яны абмежаваны. Калі можна, я удакладню, як гэта выглядае ў публікацыі. Указваецца, калі цытуецца нейкі кавалак, указваецца абавязкова аўтар гэтага выказвання. Калі нельга там прозвішча, то хаця б імя, там пішам, напрыклад, Марыя, настаўніца, 47 гадоў, так? Жыхар вёскі. Вельмі важна, хто гэта, колькі ёй гадоў, чым яна займаецца, а пасля прыводзіцца цытата. Таму нічога нельга ёй укласці з іншага інфарманта, альбо нічога нельга выняць. Менавіта вось такім чынам захоўваецца вось гэта індывідуальнасць і індывідуалізацыя адбываецца. Яшчэ пытанне можа ёсць? Скажите, калі ласка, вы казалі пра тое, што аповед гэты наратыў біяграфічны таксама залежыць шмат ад якіх там абставінаў і ад той сітуацыі і ад таго, як сабе ўяўляе таго чалавека, каму распавядае. Ці карысталіся і як карысталіся вось гэтымі мажлівасцямі такую усталяваць прызму, праз якую вы б хацелі пачуць менавіта тую інфармацыю, якая вам патрэбна. Ці карыстаеце гэта? Ці вы проста вось слухаеце чалавека? Ну, вось, напрыклад, можна сапрадставіцца кімсьці вось такім, якому б вы, вось, як думаеце, гэты чалавек распавёў бы тое, што вам цікава. Ці выставляеце вы такія прызмы падчас вось такіх аповедаў? Зразумела пытанне? Мабыць, не. Але сапраўды можна толькі меркаваць, ці была б гэтая гісторыя расказана, ці як была б гэтая гісторыя расказана не мне, а камусьці іншаму. Бо сапраўды наратыў, ён такі вельмі цэласны, калі казаць пра гісторыю жыцця. Напрыклад, у нас таксама быў цудоўны абсалютна інфармант Александр Шпак, які распавядаў цалкам такое драматычнае жыццё праз прызму
як мне пашанцавала. Як мне пашанцавала. І вось там такія ў яго рэпрызы гучаць пастаянна. І тут мне вельмі пашанцавала. І тут далей нешта такое адбылося. І тут яны прыходзяць і кажуць, ты будзеш галоўны. І далей вось таксама вельмі часта ён ужывае. Ну вы чулі, што я прачуся? Дзіва. Вось гэта дзіва. Гісторыя жыцця як дзіва. Ну хто его ведае? Можа ён свайму суседу распавядаў бы нейкі іншы зрэз той же самай гісторыі. То як сапраўды было цяжка. У палоне, страціўшы там бацькоў, і жыццё насамрэч было зусім непроста. Але, не ведаю, як можна прадставіцца, кім прадставіцца трэба для того, каб атрымаць тое, што пакуль што не ведаеш, а свае дзеці. Зразумела. А іншая з'ява, вось такое акторство, напрыклад, ну вось выступае і зразумела, што некаторыя там з'явы інтэрпрэтуе па-свойму, может быть, нават у нечым там падманвае. Вось падчас цэласнага такога аповеду, на ваш погляд, ці магчыма так падмануць даследчыка, каб усе так распавесці, ці ён усё роўна гэтае падсвядомае выдасць там сапраўдныя нейкія перажыванні чалавека. І другая справа, калі чалавек сапраўды вось гэта для гіперфарматыўну, не ведаю, такі вось ён выступае, так? Публічная прамова нейкая, і ў пэўным сэнсе гэта нейкая роля, якую ён вось на гэты час адыгрывае, тоді ён сапраўдны і дзе сапраўдная біяграфія. Тут у гэтым аповедзе, як вы лічыце, ці ў тым? Ну, тут пытанне ў тым, што мы шукаем. Мы хочам выкрасці інфарманта і вывесці яго на чыстую ваду, ці ўсё ж такі прымаем яго аповед такі, якім ён яго прадстаўляе. Часцей за ўсё на ўзроўні факталагічным адбываецца такое маніпуляцыя фактамі для таго, каб стварыць вось такі вобраз. Напрыклад, для таго, каб стварыць сітуацыю цяжкага перажывання, напрыклад, вось такі факт быў у нашай практыцы ў перабудоўчым гэтым наратыве. Жанчына распавядае, як страшэнна цяжка было перажыць. І там і працы няма, і дзіця малое, і вось гэтая перабудова, і перажылі, і галодныя сядзелі, і купіць няма што было, і там у чэргах стаялі, і гэтак далей, гэтак далей. Всё вельмі непроста. З аналізу іншых момантаў біяграфіі высвятляецца, што гэта амаль грудное дзіця, якое малюецца ў гэты час, яно там ўжо было падлеткам 14 год, і працавала яна ў бальнічнай сталоўцы, яшчэ карміла там аж суседзяў, бо можна было тут што-небудзь знесці і так далей. То бок, вось такія накладкі, яны, як правіла, існуюць у выпадку, калі так нацягваецца інфармацыя для стварэння вобразу. Але тут зноў жа пытанне, што шукаем. І ці ёсць неабходнасць выкрываць інфарманта, ці няма, ці мы вывучаем якраз вось гэты перформанс і спосаб яго падачы. Ну і магчыма, адказваем, аналізуючы наратыў біяграфічна, аналізуем, чаму ён так себе прадстаўляе. На якія пытанні адказвае чалавек, сябе рэалізуючы, бо ўсё ж такі гэта форма самаапраўдання. Гэта форма расказаць сабе і іншым, чаму я так паступіў, чаму я страціў тыя магчымасці, чаму я выбраў менавіта гэтыя шляхі і чаму я вось такі на сённяшні момант. Гэта спроба паразумецца і з мінулым, і з сучасным, паразумецца з самім сабой. Скажите, пожалуйста, еще вопрос. В вашей лекции прозвучало несколько терминов, которые, на мой взгляд, являются простыми кальками с английского языка. Ну, например, а может быть, с другого какого-то, я не знаю, да? Вот, а вы не могли, или это уже общепринято в терминологии вашей дисциплины, или можно изменить все-таки на более доступные термины, используемые в русском или белорусском языке?
Ну, вот, например, вы употребляете слово. Чекайте, а гэта прынцыпова вось зараз да той тэмы, якую мы кранаем? А что? Я Мы думаю, что обсуждаем это не- что? Научное исследование или Ні, что? ну, А что, але мы не что терминологию. принципиально, а что не принципиально? Нет. Тогда поставьте границу. Что, о чем Ну, можно менавіта спрашивать? термінологія і... Вам щось не зрозуміло Ну, було. некоторые человек, да. Але я спитала, я лічу, що гэта не Я не к тычыцца вам лекції. обращаюсь. Але я, до речі, модератор тут. Так можно нет? На правах модератора можна я здиму гэта питання, то Ну, пакуль если не вы вирішую. снимаете, если вы мне запрещаете, Ну, ну, это свои уже... пытания А как же задавать, свобода если слова? вы Чекайте, Странное я- право модератора. Калі можете, будьте ласка. Ну, например, слово паттерн. Міжнародная тэрмінологія складаецца ў пэўным рэчышчы навукі, гэта то, што... Не, я с вами согласен, но это уже Калі вкладывается... вам не зрозумела некія терміни, я могу Нет, патлумачыць. А но- іх уживання з'являецца агульнаприйнятним. Так, я это уже где-то зафиксировал. Так. В каком-нибудь словаре, например, там, в терминологическом, да? Хорошо, вот это я хотел сегодня спросить. Тож, може бути, які розваги є, ось, калі ласка, колеги. Може бути, ви чогось почули, і вам подається, що щось не сталося незрозумілим, то можна тут ще виказатися. Сталіна, скажіть, ось зараз менавіта ось для гэтага прадмету даследавання, біографічны наратыў, ось у наш момент, якія пытанні, праблемы ці выклікі найбольш актуальныя. Я, конечно, беру не толькі беларускі, а больш шырэйшы кантэкст. Што зараз вероятнасць непакоіць даследчыкаў, што найчасцей узнікае, што якія, не ведаю, праблемы невырашальныя, што, якія выклікі стаяць зараз, калі вы ведаеце, з чым зараз працуюць? Ну, самые розныя накірункі існуюць, распрацоўваюцца ў вуснай гісторыі і ў біяграфічных даследаваннях. Што датычыць тэматычнага зрэза, то, конечно ж, па-ранейшаму такі топ тэмаў гэта тэмы памяці, тэмы пераадолення вопыта, траўматычнага вопыта ў тым ліку. Што ж датычыць беларускай сітуацыі, то дзякую Богу, што робіцца ў вуснай гісторыі, хоць гэта ніша такая зусім яшчэ ў нас вольная. І тут шмат робіць архіў вуснай гісторыі па збору матэрыялу, па фіксацыі, размяшчэнню, і то ствараецца такі вельмі вялікі корпус крыніц, якія яшчэ чакаюць сваіх даследаванняў і якія могуць далей паслужыць падставай для самых розных тэмаў, распрацоўкі самых розных накірункаў. Адзінае, такі цалкам сур'ёзны выклік, напрыклад, у беларускай вуснай гісторыі, ну не толькі ў беларускай, насамрэч, гэта такая прывабная простасць, на першы погляд. Гэта так проста прыйсці, запісаць тое, што табе распавядзе чалавек, перапісаць потым у публікацыю і нешта такое атрымаецца. І гэта такая глеба для непрафесійных інсінуацый, для непрафесійных перасоўванняў фактаў. І тут інстытуцыялізацыя вуснай гісторыі – гэта праблема беларуская. Яна вусная гісторыя як дысцыпліна практычна адсутнічае ў акадэмічнай сферы. Ну і у тэматычным плане распрацоўкі беларускіх вусных гісторыкаў пакуль што такі тэматычны аналіз фактычна не перараслі. То бок, будзем спадзявацца, што ствараецца вось такая вялікая база крыніцаў і яна паслужыць падставай для якаснага выбуху, для вялення сапраўды даследаванняў, якія будуць цікавыя, прафесійныя і будуць рухаць наперад накірунак. Ну, може бути, ще ви, правда, трошки заканалі це питання в інтерв'ю, що ви публікували на сайті, так, про коштовності білорусів, ті акценти, на яких спиняються. Так, трошки сумно було в той момент читати, з одного боку зрозуміло, вельми такі
жыццёвыя рэчы. А з іншага боку, ну, адразу ж калі паядноўваць гэта з пытаннем ідэнтычнасці, як беларусы сябе знаходзяць, то хутчэй яны сябе не надта багата бачаць у такім культурным кантэксце, у больш гістарычным, ну, як падаецца, так? Калі гэта не браць такую малую гісторыю свайго асабістага жыцця, да, і наваколля, а вось там гісторыю краіны, вось так. Может быть, калі можна, трошкі, ну, не ведаю, не тое, што падрабязна, а может быть, ваши меркаванні, да, пра што гэта сведчыць, як вы гэта, ну, як навукоўцы там неяк характарызавалі вось сучасны гэты стан, і калі казаць пра нейкі такі вобраз будучыні, што б вас задаволіла вось у тых аповедах беларусаў, калі вы пачулі, вось што б вы хацелі пачуць, каб вось так быць спакойнымі за... А якія былі адказы беларусаў? Гэта момант, які насамрэч нават не вельмі характарызуе беларусаў як такіх, бо гэта такая стандартная тэндэнцыя пераважання афіцыйных пунктаў біяграфіі. Пытанне было наконт таго, што ці існуюць нейкія такія абавязковыя моманты, якія прамаўляюць там практычна кожны у сваіх расповедах жыццёвых. Ну і сапраўды так, і там яны такія звычайныя і зразумелыя. Гэта сям'я, праца, дзеці, іх там, дзе яны вучацца, якая там іх кар'ера, іх в жыцці, іх сем'ях і так далей. Насамрэч гэта і ёсць гэтыя вось пункты афіцыйнай біяграфіі. Калі нарадзіўся, калі якая адукацыя там ад гэтага па гэты год працаваў і гэтак далей. І вось такі гэты афіцыяльны дыскурс ён накладае проста свой адбітак. І гэта ж такія моманты, тое, што мой інтэр'ер назваў рэперы. Але яны ж, кожны з іх надзяляецца сваім асабістым зместам. Гэта структура, якая абрастае ўжо інфармацыяй, мясам абрастае зусім розным, зусім такім інфарматыўным. Што датычыць прадстаўлення... Тады пра што сведчыць гэта мяса? Вось на ваш погляд. Гэта... Як гэта характарызуе там беларусаў з боку там ідэнтычнасці? Розныя сітуацыі, і, магчыма, мой досвед нельга экстрапаляваць на ўсіх беларусаў, бо ўсё ж такі усе інтэрв'ю, якія я записывала з так званымі маленькімі людзьмі. То бок у маім досведзе няма інтэрв'ю з выбітнымі пісьменнікамі, мастакамі і так далей. Магчыма, іх погляд на жыццё, іх прадстаўленне сябе і месца сябе у гэтай структуры свету, будем так казаць, не толькі так маленькае свайго асяроддзя, ён быў бы іншы. У маім досведзе, мае інфарманты, яны так жывуць свае маленькія жыцці, і яны, ніхто з іх не дасягнуў з такіх нейкіх незвычайных высот. І вось мы працавалі з беларускай правінцыяй, і там такі галоўны сюжэт быў, галоўная такая мэта, якую яны ці дасягнулі, ці не дасягнулі, але імкнуліся, гэта вырвацца з сельскага вельмі цяжкага ў эканамічным плане асяроддзя. Тыя, хто пераехаў у горад, гэта ўжо гісторыя поспеху. Из этого интервью проходили, вы отказали, это мир. А у вас были такие интервью у Могилевской области, Хотинский район, Витебская область, Полоцк. Розница у меркаванні людей розных регионов. Як узять з усходу Беларуси до заходу и с полночи на поўдзень. Было такое? Дзякуй. Вось для проекта по перабудове мы записывали усе вобласці, усе 6 областей, у нас были представлены, интервью писались для того, как справді показать гэтую палітру, і пакуль мы працавалі ўжо с пасляваенным пакаленнем, то я б не сказала, што існуюць значныя адрозненні. У
адрозненне з пакаленнем даваенным. Бо тут зусім іншы вопыт. Тут вопыт заходняй Беларусі і ўсходняй Беларусі. І наратыў заходнебеларускі, ён якраз такі падобны на, практычна ў гісторыі кожнага жыцця можна знайсці вось такую каля-міфалагічны сюжэт з такім залатым векам, і потым, які потым быў на пачатку, потым перажываецца і жыццё ідзе такое не спадаючы, ці наадварот імкнення да чагосьці і дасягнення гэтага. І вось у інтэрв'ю з жыхарамі заходняй Беларусі абавязковым такім рэфрэнам гучыць пачуццё сваёй унікальнасці, як вось тое, што было змешчана ў міжваеннай Польшчы. Гэта польская школа, гэта там нейкія вершыкі, якія яны дагэтуль помняць і распавядаюць, і так далей, і так далей. Вось гэты дыскурс заходнікаў, як такіх больш якасных грамадзян Беларусі, ён прысутнічае. Моё пытанне сведчыла аб тым, што я з'яўляюся падарожніцай і вельмі давно ўжо вось менталітэт розных, не толькі зрэзаў, і людзей пакалення да вайны і после вайны, а нават местачковы менталітэт, альбо менталітэт якосці района. Я сказала специально, так сказать, пробачьте, от Кубрина и до Полоцка, до Витебска, до города, и от Хойников и до Верхнезвецка. Ось так. Зрозуміло, дякую. Каліласка. Что распорядаюсь белорусы относно формы оповеда? Они распорядаюсь драму, або это роман, або это комедия. Гэта залежыць у першую чаргу ад складу асаблівасцяў чалавечага характара, бо гэта нават не залежыць ад падзей жыцця. Вось той прыклад, які я прыводзіла з Александром Шпаком, у іншым варыянце гэта мог бы быць расповед пра вельмі цяжкае жыццё. І то бок гісторыя поспеха гэта не заўсёды гісторыя поспеха факталагічнага. Тут толькі асаблівасці характара чалавека, асаблівасці сітуацыі, якая узнікае падчас інтэрв'ю, і яго інтэнцыі у плане жадання транслировать себе ў свет вось такім ці іншым чынам. Розныя. Некие тенденции не назираются? Доминации не. Доминация. Ну, вось пра домінацыю, тэндэнцыю і домінацыю наратыва такого пассивного, на прикладе перабудовчага матэрыялу я вось распавядала, што там больш, так само нельга так экстраполяваць на ўсіх беларусаў, потому что зноў жа мы мелі размовы толькі з прадстаўнікамі, з жыхарамі правінцыі, якія насамрэч вельмі абмежаваныя магчымасці мелі змяніць вось гэту сферу дзейнасці. У них не было магчымасці пайсці на нейкія курсы, змяніць адукацыю, як, напрыклад, у жыхароў вялікіх гарадоў. І гэта цалкам нармальна, што скарысталася гэтай магчымасцю далёка не большасць насельніцтва. Але і нават унутры вось гэтых наратываў, такіх не пераможцаў, яны таксама розныя, і тут не пераважаюць, і ёсць гісторыі пра то, як гэта ўсё было смешна, напрыклад, як гэта ўсё было, так, там цяжка, і там цяжка, бой, там балаку гэтыя два мяхі бульбы, боже, там сэрца зараз застановіцца, ха-ха-ха, вось прыкладна так, напрыклад. То бок фактура і яе асэнсаванне, гэта зусім дзве розныя рэчы. Вот вы собирали истории поколений разных лет, и как изменились истории с течением времени, например, после мировой войны были, наверное, одни истории, после 90-х другие, и изменилось ли у вас соотношение
истории победителей, истории непобедителей, то есть, ну, эти события как-то повлияли, ну и как? И как? Бывалі менавіта падзеі. Ну, конечно ж, кожнае пакаленне з'яўляецца носьбітам своеасаблівай формай памяці і себеўсведамлення. Гэта тое, што Алейда Асман называе там сацыяльнай памяццю. Яна актуальная на працягу там 2-3 пакаленняў, не больш. Потым ужо змяняецца рэфрэн, змяняецца нейкі акцэнт, з'яўляюцца новыя тэмы. І у выпадку, што можна знайсці рознага паміж расказамі пакаленняў даваенных і пасляваенных. Ну, напрыклад, такое адукацыя, якая разглядалася як мара цалкам нерэальная. Вось гэта тэма міжваенных пакалення. Гэта арыентацыя на рамяство, на працу рукамі, якая выратуе. І пасляваенны дыскурс гэта якраз такі, гэта ўвогуле такі значна мадэрнізаваны дыскурс, у якім прасочваюцца вось гэтыя сацыяльныя ліфты, магчымасць скарыстацца сацыяльнымі ліфтамі. Гэта адукацыя як сацыяльны ліфт, як спосаб з'ехаць з вёскі. Гэта выбар кар'ернага росту, ці выбар кар'еры, якая забяспечыць гэты рост. То бок, ну, магчыма, з пэўнай доляй дапушчальнасці казаць, што міжваенны дыскурс, ён такі арыентаваны на традыцыйнае грамадства ў большай ступені і мадэрны дыскурс пасляваенны. Можа быць. Ну, так, гэта вельмі так абагульненне нацягнутае, так скажам. Ну, прыкладна так. Сучасны? Ужо пасля 2000-х. Пасля 2000-х, ну, мы ж і праводзілі гэта даследаванне ўжо пасля 2000-х, але я думаю, што сённяшні сучасны, ён адрозніваўся ад таго сучаснага, якое мы запісвалі ў 2009 годзе. Я ўпэўнена, што сённяшнія ацэнкі перабудоўчыя былі б іншыя. З улікам змяніўшыхся абставінаў яны былі б іншыя. І не ведаю, наколькі ці вось у гэты такі кароткатэрміновы перыяд, ці можна казаць аб нейкіх абагульненнях і зменах у грамадстве на стыпалюючы менавіта на біяграфічныя дыскурсы. Можно еще один вопрос? Скажите, пожалуйста, какие прагматические выводы из ваших исследований? Извините, конечно, немножко коварно. Ну, наука, вообще, так сказать, она предназначена для открытия каких-то новых законов, которые можно потом использовать на практике для повышения благосостояния народа. Может быть, можно изменить менталитет людей, которые вам проговаривают что-то. А может быть, вы какие-то рекомендации для органов местной власти можете посоветовать, чтобы люди лучше думали или лучше работали. Ну, справді, гэта матэрыял, які можна выкарыстоўваць інструментальна для больш эфектыўнага кіравання, справді. Бо вынікі даследавання, яны так ці інакш даюць зрэз уяўленняў пра свет, і ён можа экстраполявацца на пэўнае пакаленне, на пэўны сегмент грамадства, і з улікам гэтай інфармацыі можна прадпрымаць розныя захады для больш эффективного кіравання. Ну вот вы жителей мира опрашивали. Вот после этого, допустим, можете вы там, не знаю, Мирскому райисполкому или сельсовету направить какие-то ваши выводы и рекомендации? Вот есть целый список. Что? Им целый список. Так вы уже направили? Есть такой список? Ну, или вы еще его обдумываете? Это коли заодно домой, с советом, райсовета Криваска,
Ну хорошо. Пакуль што Ваша ж работа каким-то образом тоже... пакуль што драўляны сараі Думаю, што капліцы так і з'яўляецца драўляным сараем. Наша спадарня Ірына была правильна, калі б гэты метад не проста пашыраўся сярод зацікаўленых, так, а калі б сапраўды ён стаў вусных гісторый акадэмічнай дысцыплінай, каб больш шырока ўваходзіла вось у гэтыя сферы. І каб сапраўды нейкімі высновамі з вашых экспедыцый хтосьці карыстаўся. На жаль, так думаю, што сітуацыя зараз адваротна выглядае в златны бок, але ж дзякую вам вялікі за лекцыю і гэта сапраўды у нашай супольнасці лектараў, якія публічна выступалі ў прасторы летучага, быў ужо другі спецыяліст у гэтай галіне вусных гісторый, таму што перад намі ўжо двойчы Алесь Малічук выступаў, і мы вельмі рады, што гэтае кола пашыраецца. І я спадзяюся, што акрамя такога трэнду, які існуе дзесьці па-за межамі прасторы універсітэта, гэта стане і нейкім, можа быць, трендам унутры самого універсітэта, што спадзяюся, што мы яшчэ неаднойчы вернемся, але тэма, якой вы займаецеся, сапраўды цікавая і вельмі важная, і дзякую, што вы падзяліліся з намі сёння тым, што маеце. Дзякую.